Беларускія спартоўцы, якіх на Алімпіядзе ў Парыжы ўсяго 17, паказваюць вельмі добрыя вынікі. На гэты момант 1 залаты, 2 срэбраныя медалі. Але прапаганда зациклилася не на поспеху. Вот это сатанинская Олимпиада, этот сатанинский вызов. Магчыма, што вынік беларусаў быў бы значна лепшы, але беларускія спартоўцы выступаюць у нейтральным статусе і абмежаваным складам. На форме ў іх таксама няма дзяржаўнай сімволікі, ім забаронена казаць «Беларусь». З гэтага праладны палітолог Пётр Пятроўскі зрабіў досыць нечаканую выснову. Так называемая Олимпиада, она по большому-то счету перестала быть международной площадкой. Это их западный междусобойчик. Адмыслова для Пятра Пятроўскага і жанчына, якая зіму кадры называе Алімпіяду спаборніцтвам, шакуючы контент. На Алімпіядзе ў Парыжы выступаюць спартоўцы з 206 алімпійскіх камітэтаў і алімпійскай каманды ўцекачоў. Але Пятроўскі не спыняецца и уже нават придумал меры у отказ. С ними просто надо разговаривать, создавать вот параллельные площадки для спортсменов. Игры БРИКС, игры СНГ. Гульні БРИКС недавно адбыліся ў расійскай Казані. У іх, дарэчы, прынялі ўдзел 93 краіны. На іх прайшоў незвычайны бой у дысцыпліне корыш. Гэта барацьба на паясах. Дык вось, на яго не прыйшоў ніводны спартовец. Але перамог у ім літовец Андрус Мажэйка. Вось як выглядала напружанае спаборніцтва. Выключэнне, скажаце вы, нічога падобнага. Расійскі плывец Александр Мальцаў стаў пераможцам адвольнай праграмы «Сола». Нюанс у тым, што ён быў адзіным удзельнікам гэтых спаборніцтваў. Але Белта здзекуецца з Алімпіяды ў Парыжы. Там пісалі пра допуск малой колькасці спартоўцаў з Беларусі да гульняў, як пра беззаконне, страшэнны выпадак палітыкі двайных стандартаў МАК, сегрэгацыі па нацыянальнай прыкмеце. На БТ пасля наўпрост заявілі, што недопуск беларускіх спартоўцаў робится для того, каб тыя не завоевали усіх медалёў. Пьедесталы так называемого почета без участия белорусов и россиян – это всего лишь красиво упакованный распил призовых. Тады чаму ў гульнях у Японіі, дзе беларусы былі ў 21 годзе усім складам, яны заваявалі найменш медалёў у гісторыі беларускай летняй зборнай? На БТ што, не чыталі агенцтва Белта? А там чорным па белым напісалі. Беларускія спартоўцы ў Токіо заваявалі менш за ўсё медалёў на летніх алімпійскіх гульнях. Цяперашнія абмежавальныя меры ўвялі ў адказ на поўнамаштабную вайну, якую 24 лютага 2022 году працягвае Расія ва ўкраіне з выкарыстаннем тэрыторыі Беларусі. Менавіта таму мэр Парыжа негатыўна выказалася наконт удзелу ў гульнях беларускіх і расійскіх спартоўцаў. На БТ тады адказалі у тыповым для каналу стылі. Ее могли покусать крысы или клопы, нашествие которых на столицу Франции как раз она накануне спортивного мероприятия с забастовками мусорщиков вместе с Макроном и обеспечила. Задоўга да Алімпіяды прапагандысты расказвалі пра яе ў негатыўным рэчышчы. Так, нібыта ніякай Алімпіяды ніколі не адбудзецца, бо французы просто не справятся. Транспортный коллапс, зараженная сено, скандалы на почве коррупции, социальные чистки, безопасность под вопросом и масштабные манифестацион. Удастся ли Парижу стать властелином колец? Пасля цырымоніі адкрыцця выказацца пра яе запрасілі блогерку з Украіны з прарасійскай пазіцыяй Тацяну Мансян. Лежачы на ложку, жанчына расказала, як бы цырымонію спрыняў ініцыятар арганізацыі сучасных алімпійскіх гульняў, якога ўжо амаль 100 год няма на гэтым свеце. Ну, бедный Пьер де Кубертен, глядя на все это, просто, я думаю, вертится в гробу, как вентилятор. У атэісткі, якой сама себе называе Мансян, спыталі, ці не абражае цырымонію адкрыцця пачуцці вернікаў. І атэістка не подвела. Там же глумление над пророком Исой. Да, мусульмане, собственно, тоже его почитают. Да. Иисус – это пророк Иса. И они как бы на это глумление, да, тоже посмотрели очень криво. Даже безотносительно, потому что, люди, глумящиеся над своей собственной религией, кто вы такие, собственно? Вердикт прапагандыстаў быў несуцяшальным. По 10-бальной шкале, где 10 высшая оценка, ставим организаторам Олимпиады за церемонию открытия максимум 4. Каб акрэсліць Алімпіяду, беларускія дзяржаўныя медыі сёлета выбіраюць эмацыйна афарбаваныя прыметнікі і метафоры, у асноўным негатыўныя. Напрыклад, пабоішча, вакханалія беззаконня, ганебнае адкрыццё, шабаш з адкрыццём,
палітычнае шоу. Пры гэтым дзяржаўныя медыі спасылаюцца на прадстаўніцу МЗС Расіі Марыі Захараву. Яна раскрытыкавала ўдзел у спаборніцтвах ізраільскіх спартоўцаў, нягледзячы на скаргі палестынцаў. Захарава назвала дзеянні МАК крайняй ступенню адкрытага цынізму і пачварнасцю. Ёй кіраўнік БТ Іван Эйсмант не робіць заўвагу. Маўляў, чаго ты лезеш у спорт, ён жа па-за палітыкай. Эйсмант перажывае за политизованность Олимпиады. Я бы то, что происходит в Париже, Олимпиадой не назвал, абсолютно ангажированные, политизированные российские соревнования. Ой, это вот на ваших экранах то ли мужчина, то ли женщина. Вот это... Все в духе времени. І гэты дух часу стварае менавіта фірма Эйсманта, распаўсюджваючы фейки. Вот як гэты. Речь о женском боксе, где продолжают побеждать трансгендеры. Линь Юйтин, считающий себя женщиной, но проваливший гендерный тест, одолел представительницу Узбекистана со счетом 5-0. Інфармацыя пра нібыта правалены гендерны тэст мае адну крыніцу – Міжнародную асацыяцыю боксу, якую кантралююць расійскія функцыянеры, блізкія да Пуціна. Міжнародны алімпійскі камітэт у 23-м годзе пазбавіў гэтую асацыяцыю боксу сяброўства ў сваёй арганізацыі. Амаль адзінагалосна. Чуткі пра тое, што тайваньская і алжырская баксёркі і гэта нібыта мужчыны паходзяць ад Умара Крамлёва, які кіруе Міжнароднай асацыяцыяй боксу. Вось ён. По поводу открытия Олимпиады я хочу сказать, что это открытость содомии. Во главе нее стоит этот главный садомист Томас Бах и его команда. Томас Бах – гэта кіраўнік Міжнароднага алімпійскага камітэту. Ніхто, акрамя Крамлёва, больш нічога падобнага не казаў, а тым больш не даказаў. Гэтая арганізацыя не ўдзельнічала ў алімпійскіх баксёрскіх спаборніцтвах з часоў Рыо 2016. І цяпер яна адмовілася афіцыйна паведаміць, дзе і калі праводзіліся тэсты, хто іх ацэньваў і што азначалі вынікі. Чаму яны распускалі такія плёткі? Бо ахвяры плётак перамагалі іншых баксёрак, якія падабаліся расійскім уладам гэтай арганізацыі. Позор Томасу Баху! Анжелу мы поддержим. Я не могу смотреть на ее слезы. Я не могу смотреть, как убивают женский спорт. Мы ее наградим как за первое место на Олимпиаде. Мы ее просто так не бросим. Перад Алімпіядай стала вядома, што беларуская дзяржаўная тэлевізія паказваць гульні ў Парыжы не будзе, як і расійская тэлевізія. Белтэлерадыёкампанія не купляла правоў на паказ спаборніцтваў. Але 28 ліпеня канал усё ж паказаў частку трансляцыі, якой брала ўдзел беларуска, не маючы на гэта ніякіх правоў. Таму кавалачак садаміі, кажа Заронак, або расійскіх спаборніцтваў, кажа Эйсмант, беларусам усё ж паказалі, хоць і нелегальна.